Мінск – сталіца Беларусі. Мінск – сталіца нашай дзяржавы, адзін з найстаражытнейшых гарадоў Беларусі. Мой родны Мінск, пад небам жураўліным, жыві, квітней пад зоркай залатой. Ты для мяне на ўсёй зямлі адзіны, цябе люблю я ўсёй душой. Такія прыгожыя словы прысвяціў роднаму гораду паэт Пімен Панченка. Як толькі не называўся горад Менск, Менеск, Меньск, Мінск. Адны даследчыкі лічаць, што назва горада ўтварылася ад слоў мена, абмен, паколькі на мясцовыя кірмашы прыязджалі з усяго свету. І, зразумела, знаходзіўся горад на скрыжаванні гандлёвых шляхоў. Другія сцвярджаюць, што гістарычнае імя Менск пайшло ад назвы ракі Менкі. Аб узнікненні назвы нашага горада існуе яшчэ адна версія. Паводле легенды, горад быў названы імем асілка Менеска, які жыў некалі ў нашых краях. Дакладная дата заснавання Мінска невядомая. Упершыню горад узгадваецца пад 1067 годам у аповесці мінулых гадоў. Быў вялікі мароз, і снег ляжаў глыбокі. Была бітва вялікая, і багата людзей загінула ў снягах. Так і ўвайшоў наш горад у гісторыю трагічнымі ўспамінамі аб крывавай бітве на Нямізе. За сваё доўгае жыццё Мінску часта даводзілася перажываць войны і пажары. Мінск захоплівалі шведы, французы, палякі, але ніколі ён не падаў на калені перад ворагам. 1100 дзён знаходзіўся Мінск у палоне фашыстаў падчас Вялікай айчыннай вайны. 3 ліпеня 1944 года Мінск быў вызвалены ад акупантаў. Зараз у гэты дзень адзначаецца галоўнае свята нашай краіны – Дзень незалежнасці. За гераізм і мужнасць мінчан у гады вайны Мінску прысвоена званне горад-герой. У цэнтры горада на плошчы Перамогі быў усталяваны помнік Беліск. Пад ім вечны агонь, сімвал памяці аб тых, хто змагаўся за свабоду. На самай вяршыні Беліска зяе ордэн Перамогі. Ля падножжа з 4 бакоў размешчаны барэльефы, на якіх адлюстраваны эпізоды мужнай барацьбы вызваліцеляў. Вакол абеліска на цёмных гранітных п'едэсталах ляжаць бронзавыя вянкі. Плошча Перамогі – сэрца Мінска. Тут школьнікі нясуць ганаровую варту. Мінчане госці сталіцы прыходзяць сюды, каб ускласці вянкі і букеты, каб пакланіцца памяці тых, хто адстаяў свабоду і незалежнасць. Вайна амаль поўнасцю зруйнавала горад, але ён быў адбудаваны нанова. Сёння Мінск радуе сваёй непаўторнай прыгажосцю. Асаблівую велічнасць гораду надаюць храмы. Сярод іх Петрапаўлаўская царква, касцёл Найсвяцейшай Тройцы, царква святога благавернага князя Александра Неўскага, архікафедральны касцёл імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Велічна узвышаецца на плошчы Свабоды Свята-Духаў кафедральны сабор. На яго фасадзе выява Багародзіцы з анёламі. Такая ж і на гербе Мінска. Па легендзе, абраз з выявай Божай Маці прыплыў да мінскага замка супраць цячэння Свіслача з Кіева, разбуранага татарамі. З той пары абраз ніколі не пакідаў нашага горада і сёння захоўваецца ў Свята-Духавым кафедральным саборы. А вось чырвоны касцёл або касцёл святых Сымона і Алены пабудаваны на сродкі сям'і Вайніловічаў у памяць аб сваіх памерлых дзецях. Каля яго скульптура архангела Міхаіла. У касцёле знаходзіцца вялікая бібліятэка імя Адама Міцкевіча і тэатральная зала. А гэта Мінская гарадская ратуша. Першую, драўляную, ратушу знішчыў пажар. Пасля яе адбудавалі ўжо з каменя. У ратушы захоўваліся меры вагі і аб'ёму, прынятыя ў горадзе, пячатка і казна. У 19 стагоддзі па распараджэнні імператара Мікалая I ратушу знеслі, аднак у 2004 годзе па малюнках і чарцяжах аднавілі. Сёння тут адбываюцца значныя гарадскія мерапрыемствы, урачыстыя імпрэзы. Улетку каля ратушы ўсіх здзіўляе незвычайны гадзіннік – кветкавы. Каб пазнаёміцца з гісторыяй роднага краю, даведацца больш пра яго славутых людзей, адчуць подых стагоддзяў, варта наведаць музей Мінска. У Нацыянальным гістарычным музеі захоўваюцца калекцыі іканапісу, керамікі, фарфору і шкла,
кнігадрукавання, манет, зброі. Мастацкі музей мае самы буйны ў краіне збор твораў беларускага і замежнага выяўленчага мастацтва. У адным з найпрыгажэйшых куткоў Мінска, Траецкім прадмесці, размяшчаецца Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры. Пра жыццё класікаў беларускай літаратуры можна даведацца ў музеях Янкі Купалы, Якуба Коласа, Петруся Броўкі, Максіма Богдановича. Філіял літаратурнага музея Максіма Богдановича «Беларуская хатка». А гэта унікальны музей валуноў, створаны ў выглядзе карты Беларусі. Абласныя цэнтры пазначаны 3 елкамі, буйныя гарады групамі камянёў. Сцяжынкі паказваюць напрамкі галоўных транспартных магістраляў Беларусі. Пачынаючы з 2005 года ў Мінску ладзіцца ноч музеяў. У майскую святочную ноч музеі сталіцы гасцінна адчыняюць дзверы для сваіх наведвальнікаў. У іх памяшканнях праходзяць тэатралізаваныя гульні, канцэрты, спектаклі. Сучасны Мінск – цэнтр культуры, адукацыі і навукі. Сёння ў сталіцы дзейнічаюць 15 прафесійных і 8 народных тэатраў. Сярод іх Нацыянальны акадэмічны вялікі тэатр оперы і балета, Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр, тэатр-студыя кінаакцёра. Выдатныя творы ставяцца на сцэнах тэатра імя Янкі Купалы. Добра вядомы за межамі нашай краіны Беларускі дзяржаўны тэатр лялек. Таксама дзецям дорыць свае спектаклі тэатр юнага гледача. А гэта Беларуская дзяржаўная філармонія. У яе зале ўстаноўлены першы ў Беларусі канцэртны арган, музычны інструмент, які мае безліч галасоў і з'яўляецца своеасаблівым аркестрам. У Мінску 818 навучальных устаноў, ад дашкольных да вышэйшых. Мінск – сапраўдны цэнтр беларускай навукі. 1 студзеня 1929 года тут была адкрыта Нацыянальная акадэмія навук Беларусі. Сталіца Беларусі – галоўны прамысловы цэнтр нашай краіны. Добра вядомая ва ўсім свеце прадукцыя мінскіх аўтамабільнага, трактарнага і маторнага заводаў, вытворчых аб'яднанняў «Гарызонт», «Атлант», кандытарскай фабрыкі «Камунарка». Сучасны Мінск – прыгожы, квітнеючы горад. Жывыя яго ўпрыгажэнні паркі і скверы. Адно з улюбёных месцаў адпачынкаў жыхароў сталіцы – парк чалюскінцаў, дзе можна падыхаць водарам лясной смалы, адпачыць у засені сосен. Побач з ім цэнтральны батанічны сад Акадэміі навук, а гэта цэнтральны дзіцячы парк імя Максіма Горкага. Тут можна пакатацца на шматлікіх атракцыёнах, паназіраць за зорным небам у мінскім планетарыі, або прагуляцца па беразе Свіслачы. Недалёка ад цэнтральнага дзіцячага парка месціцца будынак беларускага дзяржаўнага цырка. Паглядзець на жывёл можна ў мінскім заапарку. Многія гарадскія скверы, паркі і вуліцы упрыгожваюць грацыёзныя скульптуры. У Аляксандраўскім скверы месціцца першы мінскі фантан са скульптурай «Хлопчык з лебедзем», устаноўлены ажно ў 1874 годзе. А хто не бачыў чароўную незнаёмку ў Міхайлаўскім скверы, дзяўчынку пад парасонам, паштальёна каля кінатэатра «Кастрычнік», ансамбль фігур перад мінскім рынкам «Камароўка». З мінскім краем звязана жыццё знакамітых дзеячаў літаратуры і мастацтва, грамадскіх дзеячаў. Некаторым з іх у сталіцы усталяваны помнікі. У розныя часы ў Мінску жылі і працавалі класікі беларускай літаратуры Янка Купала, Якуб Колас, Максім Богданович. У мінскай жаночай гімназіі працаваў настаўнікам малявання Ясэп Драздовіч, беларускі мастак, пісьменнік і фалькларыст. Сёння Мінск – шумны, поўны жыцця горад. Па яго вуліцах і праспектах развозяць жыхароў сталіцы аўтобусы, тралейбусы, трамваі, легкавыя аўтамабілі, маршрутныя таксі, а пад зямлёй хуткія электрацягнікі. Гасцей сталіцы сустракаюць цэнтральны і ўсходні аўтавакзалы, чыгуначны вакзал, нацыянальны аэрапорт Мінск. Яшчэ прыгажэйшым становіцца горад у святочныя дні. На галоўных пляцоўках сталіцы, каля абеліску Мінск, горад-герой, Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, палацу спорту, палацу рэспублікі арганізуюцца народныя гулянні. Шматлікія маляўнічыя шоу,
канцэрты, спартыўныя спаборніцтвы, выставы, кірмашы. Мінск здзіўляе і захапляе сваёй жыццёвай сілай, выклікае павагу ў жыхароў іншых краін свету і гонар у беларускага народа. Сталіца гасцінна прымае турыстаў з усяго свету. Прыязджайце і ўбачце на ўласныя вочы яго непаўторную прыгажосць.